Мы вітаем вас у новым падкасці «Усход-захад», падкасці пра беларускія рэгіёны, а дакладней пра два гарады – Магілёў і Гродна, Гродна і Магілёў. Мы будзем расказваць пра іх падабенствы і адрозненні, параўноўваць іх, каб зразумець, ці сапраўды гэтыя два канцы Беларусі настолькі розныя, ці, можа быць, у нас нашмат больш агульнага, чым мы думалі раней. Гэтым будзем разбірацца мы, Алексей Шота, краязнаўца з Гродна, і мой суразмоўца Алексей Батюкоў, краязнаўца з Магілёва. Вось, пачнем мы з такой тэмы, якая мяне асабіста даўно хвалявала, на якую я выпадкова наткнуўся ў адзін момант. Я бы назваў гэта пэўнай сталічнасцю, прэтэнзій на сталічнасць. У Гродні яна даўно выражаная ўжо ў рознай форме. Я ў пэўны момант зразумеў, што Магілёў, дзе я ніколі не быў, але ў мяне ёсць колькі сяброў, таксама прэтэндуе на пэўную сталічнасць. Можа быць, калі нас заслухаюць жыхары Мінску ці эмігранты з Мінску, яны абурацца, але так ёсць. Можа, ты, Лёша, раскажаш, як это у вас выглядае ў Магілёве? Можа, я памыляюся, можа, няма ніякай прэтэнзіі на сталічнасць? Ну, для мяне толькі што стала адкрыццём, што, аказаецца, у Гродна даўняя традыцыя вось гэтай сталічнасці. Прызнацца, я ведаў, што там каралеўскія часам бывалі, там была каралеўская рэзідэнцыя, часам там былі сходы, былі сеймы. Ну, што гэта дае падставы Гродна зараз выміраць нейкую сваю сталічнасць, гэта, прызнацца, не ведаў. Моя пакойная бабуля 30-х гадоў нараджэння казала, што, маўляў, это яшчэ ў яе дзяцінстве у яе закладалі настаўнікі. Потым пра гэта раскажу. Пра такую прэтэнзію я зразумеў толькі в адным выпадку, калі быў на музейным форуме ў горадні, то заўважыў, што там кошты на аренду жытла такія самыя, як у Менску. Гэта так, асабліва зараз. Фанабэры сталічны, напэўна, хапае. Што да, што называецца, абгрунтаванасці вось гэтай сталічнасці. У Магілёва абгрунтаванасць у сталічнасці, яна мае наступныя прычыны, мае наступныя сыходныя дадзеныя. У Магілёў планавалася перанесці сталіцу ў часы, калі у міжваенныя часы. У часы, калі мяжа з Польшчай праходзіла за 30 кіламетраў ад Менска. У міжваенныя, я правільна пачуў? Таму што заўсёды нас вучаць, што гэта такі Мінск быў разбураны ў 45-м годзе моцна, што хацелі ў 45-м перанесці ў Магілёў. Аказваецца, гэта ранейшая гісторыя, я першы раз гэта чую. Сапраўды. Цікава, што гісторыкі у Магілёве ў горадні могуць адзін пра аднаго даведвацца вось так раптам. Да ты што? Так, сапраўды, калі мяжа праходзіла пад Слуцкам, дзе-то там, в раёне... Дашковічы там нейкія, можа? В раёне сучаснай станцыі Беларусь чыгуначнай. Дык вось... У раёне станцыі Негарелая, мне бліжэй накірунак на Баранавіча і Брэст, напэўна. Дык вось тады стаяла пытанне даволі востра перад уладамі, што гэта занадта блізка для сталіцы БССР, такая, мяжа пад самым Менскам. І абмяркоўваліся тры гарады, адпаведна, трошкі далей на ўсход Віцебск, Магілёў і Гомель, але вырашана было на той момант, што Магілёў найбольш падыходзіць па колькасці насельніцтва і па таму, наколькі ён насычаны прамысловымі прадпрыемствамі. Прашлі мерапрыемствы, першасныя мерапрыемствы па пераносе сталіцы, ужо пачалі перабудоўваць горад. У Магілёве пабудавалі дом ураду. У Магілёў быў перанесены беларускі гістарычны архіў, які размяшчаўся аж да 80-х гадоў у касцёле святога Станіслава ў Магілёве. Потым толькі ён будзе перанесены ўжо ў Менск, але беларускі гістарычны архіў ён знаходзіўся доўгі час менавіта ў Магілёве. Так, гэта адзіная інстытуцыя, якая атрымала якая ажыццявіла такі рэальны перанос у Магілёў. У 39-м годзе мяжу перасунулі, і все. І гэты праект наглуха быў забыты, але вось менавіта такія уторгненні ў цела гістарычнага Магілёва адбыліся і засталіся да гэтага часу. У нас ёсць цэлы праспект, які з'яўляецца сведкай вось гэтай перабудовы і перапланіроўкі.
Вось я чуў такую байку, дарэчы, наконт таго, што Менск у міжваенныя часы быў занадта блізка мяжы варожай буржуазнай Польшчы, што быццам бы калі будавалі тэатр оперны па праекце Лангбарда, то ён жа меў быць насамрэч значна вышэйшы, больш вот гэты зікурат меў быць вышэйшы, і наверсе мела быць вялізная статуя Сталіна, але яе пабаяліся ставіць, бо занадта блізка палякі маглі б нават артылерыяй састрэліць яго, бо так блізка да мяжы сталіцы яго было б бачна з Польшы этого Сталіна. Ну, это, конечно, не байка, я думаю, і тут нешта з фізікай і оптыкай мала агульнага мае, але такое давялося чытаць. Вось, гэта адзіная такая прэтэнзія на сталічнасць Магілёва, бо кажу, я так кажу, што прямо пасля другой сусветнай хацелі перанесці. Это фейк? Это байка? Про такое у нас практычна нідзе не гаворыцца, не абмяркоўваецца, потому что это ўжо в любым выпадку это рэха таго значыць проекта по пераносе. А што да такой вот сталічнасці і выключнасці Магілёва, то, канешне, падстава не толькі у гэтым акце, але і ў тым, што Магілёў, па сутнасці, яшчэ з часоў сярэдневякоўя, такога, ўжо сталага сярэдневякоўя з канца 16 стагоддзя, гэта другі па значэнні горад у Вялікім княстве Літоўскім па эканамічным значэнні. Я толькі чуў, што там быў замак моцны, што ён быў вельмі добра абаронены горад. А вось я Гэта адзіны горад, гэта адзіны горад на тэрыторыі ВКЛ, на тэрыторыі Беларусі, у якога не толькі замак быў добры, моцны, абаронены, але цэлых 3 лініі абароны. І прычым усе гэтыя лініі абароны, яны забяспечваліся самімі магілёўцамі, самімі гараджанамі, яны цалкам функцыянавалі, яны рэальна было. Гэта з 16 стагоддзя пачынаючы до 18. Гэта ўжо былі сучасныя такія фартыфікацыі бастыённага тыпу, такія еўрапейскія, нармальныя, дарагія? Абсалютна еўрапейскія фартыфікацыі. Адна лінія, гэта, власна, сам замак, другая лінія ахоплівала старую частку горада, а трэцяя лінія ішла па палях, па лясах, не па лясах, там, па ярах, па всякіх, і ахоплівала практычна ўвесь горад, абараняючы яго з усіх бакоў, там, нават за Дняпром. Лічыцца, што ішла асобная лінія абароны, прычым такая грунтоўна пабудаваная. Але што мы ўсё про Магілёў, да про Магілёў? Мне цікава даведацца. Выглядае на тое, што ўсё ж такі мой горад мае больш такіх прэтэнзій розных, разнастайнай больш аргументацыі. Я падрыхтаваўся, сабе тут на паперку выпісаў усё. Канешне, калі, напэўна, ісці так гістарычна, храналагічна, то дагэтуль вельмі шмат кажуць, вот кажу, это, напэўна, пакалення ўжо маіх бацькоў і дзядоў таксама. Я акурат з такой сям'і вельмі гарадзенскай, там ужо 6 пакаленняў у Гродні жылі, гэта такі чыста гарадскія людзі, у мяне ніколі не было вёскі і бабулі на вёсцы. Вось трэцяя сталіца Рэчы Паспалітай, это прям такі доўгі міф. Выбачай, то бок афіцыйна, дакументальна гэта не было зацверджана ніякім чынам. Мне пра гэта невядома, это просто была рэзідэнцыя караля, так, просто яго любімы горад. Усё роўна, каранаваліся ў Кракаве ўсе традыцыйна, так, умоўна, трон гэта віленска-варшаўскі, раней віленска-кракаўскі, пакуль палякі не прынеслі сталіцу, але каб вот Гродна меў такі статус, вядома, там адбываўся кожны трэці сейм Рэчы Паспалітай. Гэта суперважны аргумент, пачынаючы з 1673 года. Але ўжо вельмі хутка, насамрэч, пасля таго, як гэта было прынята, пачалося масавае выкарыстанне ліберум вето, то есть гродзенскіх сеймаў большасць так была сарваная, насамрэч. Фармальна-то яны былі, толькі нічым это не скончылася. Вось, і ў пэўным сэнсе на гэта можна рабіць акцэнт. Толькі калі так даследаваць тэму, то высвятляецца, што кожны трэці сейм меў адбывацца ў Літве. Там прям не было такого, што прямо ў Гродні. Гродна выбралі па шэрагу прычын камунікацыйных, і таму, што там у выніку збудавалі гэты новы палац, новы замак. Які хаця Аўгуст другі, але толькі Аўгуст трэці яго рэалізаваў. І калі адысці у сённяшняга дня ў нейкі міжваенны час пры паляках, то як горад сябе турыстычна прасоўваў, то у асноўным там было 2 брэнды, гэта горад Ажэшкі і горад Баторыя. Вось на гэтых 2 асобах, Эліза Ажэшка, Стэфан Баторій, уся турыстычная тэма, увесь брэнд горада будаваўся, і вот калі браць толькі Баторыя, это акурат таксама, яшчэ да таго, як фармальна ўжо Гродна зацверджаны быў як сеймавы горад, кароль так яго любіў, і на гэтым гэты міф трэцяй сталіцы Рэчы Паспалітай будуецца.
Гэта такі больш даўні, ёсць больш сучасныя. Дзесьці мне так падаецца, я магу памыляцца, можа хтосьці напіша ў каментарах потым, што можна інакш это растлумачыць. Мне здаецца, што акурат як было 90 гадоў абвяшчэння БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі, прыкладна тады неяк пачаў моцна прасоўвацца ў незалежных колах такі тэзіс, што Гродно другая сталіца БНР. Ну, бо На падставе чаго? Ну, як з Менску уцеклі, як Менск знялі бальшавікі, то з яго уцекла рада БНР, і яна пэўны час абаснавалася ў Гродні перад тым, як эвакуавацца ўжо ў Літву. Так. Вось. І, значит, там былі паседжанні, то есть реально ёсць как бы балкон знакаміты, на якім там выходзілі усе гэты урад БНР, ёсць там будынак гатэля, дзе яны заседалі, дзе здымалі нумары, ёсць вельмі знакамітае фота, беларускі корпус, вайскоўцы стаяць, там бел-чырвона-белы сцяг, і гэта фота, гэта месца просто так забаўна, што зараз гэта палац архіепіскапа праваслаўнага. Про другую сталіцу БНР ты мяне здзівіў тым, што у нашым магілёўскім грамадстве сярод гісторыкаў панавала увесь час меркаванне, што не тое, што Магілёў другая сталіца, не, што Магілёў гэта адзіны сталічны, так, адзіны губернскі горад на тэрыторыі Беларусі пасля Менска, які прызнаў незалежнасць БНР. Прычым на прадстаўнічым, на даволі такім, ну, такім людным, шматлюдным дэпутацкім пасяджэнні, дзе былі прадстаўнікі практычна ўсіх грамадскіх арганізацый горада рознага нацыянальнага кшталту складу. Менск тады ўжо быў пад арміяй кайзера. Немцы тады ўжо былі і ў Магілёве. Толькі частка Магілёва засталася пад уладай бальшавікоў. І вось у гэтых умовах адзін магілёўскі актывіст на той час, Кахановіч Михаил, ён збірае, ну, ён стаў ініцыятарам сходу прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, і там было штосьці каля 129 дэлегатаў, якія прадстаўлялі і яўрэйскія арганізацыі, і агульнарасійскія арганізацыі, і канкрэтна магілёўскія, там такі дабрачынныя, культурніцкія, асветніцкія. І яны ўсе без спрэчак практычна прызналі БНР, Беларускую Народную Рэспубліку. Это было ў 18 годзе да прыходу сюды бальшавікоў. Хаця бальшавікі тады ўжо, па-мойму, паспелі зрабіць тэрор у Віцебску. То бок баяліся мясцовыя жыхары, даволі моцна так баяліся, як бы згуртаваліся вакол ідзеі БНР. Штосьці падобнае ці адбывалася ў Гародні? Вось пра такое мне невядома, хаця, конечно, этот перыяд я не так добра даследаваў. Тут вось можна было б калег, конечно, падключыць з Гродна, хто зараз у Гродні, калі б была магчымасць, бо ёсць пэўная праблема наогул, што Гродна з моманту, як яго у восенню 15-го года занялі немцы, 1915-го, з таго моманту там была такая незразумелая сітуацыя, яна была зразумела, пакуль немцы там былі. А калі у Нямеччыне здарылася рэвалюцыя, фактычна заканчваецца Першая сусветная вайна, тады ёсць пэўны перыяд, калі не дакладна зразумела, а хто ў Гродні пануе. Таму што немцы яшчэ займаюць Гродна, каб там быў парядак, не было анархіі, але вайна ўжо скончана, так, адбылася рэвалюцыя, і яны чакаюць толькі калі дадому паехаць, як мага хутчэй. Калі ўжо прыедзе цягнік, яны эвакуююцца да сябе. І, адпаведна, каму горад тэрытарыяльна якой краіне прыналежаў, вось з моманту, як заканчваецца Першая сусветная, это вялікае пытанне, бо как бы Расійскай імперіі ўжо няма як такавой, да, ёсць вось это бальшавіцкая Расія, але там няма бальшавікоў у Гродні. Ёсць немцы, якія там для парядку, і ёсць па ўсёй тэрыторыі заходняй Беларусі ствараецца так званая самапомац, самааброна, прабачце, да, землі гродженскія, напрыклад, это польскія такія парамілітарныя арганізацыі, якія потым уступаюць у легіёны Пілсудскага, становяцца нармальным войскам, змагаюцца за то, каб это была Польшча. Ну і плюс ёсць інтарэсы Літвы, да, бо выдаваліся нават маркі паштовыя, ну як выдаваліся, это былі старыя царскія маркі, на якіх немцы печатали зверху сваю печатку, что это немецкая марка, а потым ужо як 18-19 год там уже літоўцы печатали сваю печатку зверху пасля расійскай, пасля нямецкай, что это літоўская марка, потым палякі. І вось ёсць такія маркі ў калекцыянераў, дзе некалькі печатак, таму што это адзін значак паштовы, але ён быў у 4 розных краінах.
Таму вот акурат ураду БНР там было складана пра сваю легітымнасць сказаць, да, хаця вось было войска, вось нейкі атрад, который реально існаваў, яно на фота існуе, гэты атрад мы бачым, да, але пра уплыўнікі, пра рэальнае кіраванне Гродным з боку БНР, ну, напэўна, казаць не прыходзіцца. Хаця існавалі вось это беларускія розныя гурткі, беларускія таксама грамадскія арганізацыі, і нават ужо пазней у 20-е гады можна ў польскай прэсе пачытаць, што вот ёсць такі кляштар былы праваслаўны, который такі закінуты, там адзін стары монах жыве, кляштар это уже фактычна ну, не руіна, але такі занядбаны, і кожнае 25 сакавіка гэты стары монах вывешвае над уваходам над брамай кляшторнай чырвона-белы сцяг неіснуючай беларускай дзяржавы. Так пісалі журналісты польскія ў 20-х годах, бо акурат у часы вот, да, першай сусветнай на базе этого кляштара там быў гурток беларускай моладзі даволі актыўны. Да, ну тут зараз я ўжо перайду да тэматыкі, напэўна, какой-нибудь Зоські Верас і так далее, а гэта зусім іншая тэма, бо гэта можна глыбока капаць. Але я бы, калі так дыягназаваць рэальны ўплыў рады БНР на Гродна, все-таки ён, ну, больш быў сімвалічны. Алексей, дазволь оф-топ такі, тэма трошки бліжэйшая да нашага часу. У 20-м годзе все-таки собираліся далучыцца да Польшчы? Які жах. Не ведаю, ці варта такую тэму у наш вельмі добры апалітычны, гістарычны, культурны падкаст цягнуць. Ну, насамрэч, ўжо, як ёсць. Гэта хорошы заход на троху іншую тэму, што все-таки гродзенцы себе лічаць самымі лепшымі, самымі такімі правільнымі ў Беларусі. І вось спадзяюся, нас ніхто не слухае з Гомеля, тому што часам як хочуць пра чалавека сказаць, што он такі трохі недалёкі, то могуць сказаць, ты што, гомельскі? Вось, дарэчы, пра Магілёў такога няма, не кажуць. Это я не хаваю перад табой, сапраўды. І у нас доўгі час так жартавалі, што трэба ўвесці візы для менчукоў. Ну, менчукі прыязджаюць у Гродно масава, тыя турысты, они такія шкодныя, вось гэты Мінск, он высмоктвае рэсурсы з усёй краіны, гэта такі горад-вурдалак, горад-вампір, вось рэгіёны ён абяскроўлівае, таму хаця бы трэба візы для менчукоў, каб хоць мець ад іх карысць. Но это ўсё было яшчэ ў часы там да ковіду і всіх гэтых гісторый, которые потым адбыліся з намі, калі мы так жартаваць можна было. Таму не, дарэчы, нават у межах жартаў, мне здаецца, не было, хаця вось памятаеш, была тэма зноў жа пра сталічнасць Гродна, калі былі адны з вучэнняў вайсковых на захадзе Беларусі, так, і тады калі прыдумалі эту вейшнорію смешную, ну вот у Гродні яна замацавалась некалькі гадоў, гэты мемчык быў такі жывы, калі пра яго ўсе ўжо астатнія забылі, то сапраўды казалі, што думаеш, вейшнорцы, мы ж не беларусы. Зразумела. Ну, падтрымаю наконт прэтэнзій да Мінска. У Магілёве прэтэнзіі да Мінска былі яшчэ ў старажытнасці. Можа быць, ведаеш, такі быў жарт, ну не жарт, а як то сказаць, показка такая была, у народзе хадзіла пра гарады Беларусі. У Мінску жывуць па-свінску, у Слуцку жывуць па-людску, у Віцебску ўсё кепска, у Дрыбіне даюць па рыбіне, а мы з Магілёва, дзе ўсё справядлова. У нас сказалі, у Мінску ўсё па-свінску, у Гродна ўсё модна, а Астравец свету канец. Як і цяпер, в принципе, да, абсолютно такая достойная, реальная не показка, а просто назіранне за светом, я б сказаў. Дакументальная. Ну, верагодна, гэтая показка ў кожным горадзе хадзіла, надта ўжо яна мае шмат варыянтаў, напэўна. Это, дарэчы, пра сталіцы, калі мы кажам, мне ўзгадваецца адразу Беларусі 3 сталіцы, Мінск, Бабруйск, Пляшчаніцы. Гэта шмат можна такога ўзгадаць, напэўна. Дарэчы, наконт свету канец, трэба хіба прызнаць, што зараз Гродна свету канец больш, чым Астравец, таму што калі нас абрэзалі ад мяжы, калі пазакрывалі памежныя пераходы з польскага, літоўскага боку, вось Гродна апынулася ў абсалютным тупіку транспартным. То есть гэта такі зараз вугал Беларусі, адкуль можна толькі ехаць, ну, на Мінск ці на Брэст, фактычна. То есть захад і поўнач... На Латвію, на Літву няма? Ну, гэта ж не наўпрост, да, трэба ехаць фактычна вось так, да, на Віцебскую вобласць. Таму сам вот горад Гродна ў такім трохкутніку апынуўся ў вуглу заціснуты. Эканамічна гэта ударыла па горадні? Цяжка сказаць. Зараз жа, ну, вся эканоміка Беларусі переарыентаваная моцна на Расію, таму, напэўна, па такім, ну, пэўным дробным бізнесе, па вось людзях, якія вазілі на сабе тавары,
на перапродаж, на куфары прадаваць штосьці, там польскія тавары, літоўскія, на сувязях паміж людзьмі і, напэўна, таксама у пэўным сэнсе на турыстычнай сферы. Спекулянтах, карэце, на спекулянтах. Я бы не сказаў спекулянты, людзі зарабляюць як могуць. Я не настроены так у адносінах да іх. Хорошо. Ну, я бы сам гарадзенец. Ну, і турыстычная сфера, і трэба было хутка перастройвацца, бо калі я яшчэ працаваў у турыстычнай сферы, вадзіў экскурсіі, вось у такія доковідныя часы, і потым, калі пачалося аднаўленне ўсяго ў 21 годзе, часткова ў 22-м, то тады яшчэ, канешне, зараблялі мы ў турбізнесе на паляках, на літоўцах, а зараз гэта цалкам расійскі турыст, да, таксама пэўна пераарыентацыя. Дазволь такое пытанне для удакладнення. Горадна, горадня, гародня, як правильно? Это тэма для асобнага падкаста. Вельмі вялікая спрэчка ёсць, таму што я зараз, калі скажу, што найбольш... Гардзінас. Гартен па-нямецку. Па-літоўску? Гардзінас, так. Ну, мы так жартуем, што давайце ўжо па-нямецку Гартен. Вось, насамрэч, я зараз так пажартаваў бы таксама, што трэба было б спытаць у былой нацыянальнай большасці гарадзенскай, это у яўрэяў, іх уже малі не засталося, яны стагоддзямі былі нацыянальнай большасцю, абсалютнай нацыянальнай большасцю ў горадзе, хай бы яны вырашалі. Вось, так то цяжка, таму што я б сказаў зараз горадня, і сказаў бы, это найбольш абгрунтавана, гэтаму ёсць найбольш сэнсоўна з пункту гледжання гістарычна-філалагічнага, і адразу бы налецелі гарадзенцы, які б сказалі, што горадню прыдумалі мінчукі. А все у нашым горадзе кажуць гародня, насамрэч, так? А іншыя б сказалі, нет, это ж прыдумаў наогул Караткевіч, а он наогул не з нашага рэгіёна. І давай не будзем это варушыць, таму што мы самі гарадзенцы не ведаем. Я таму стараюся заўсёды выкарыстоўваць проста нармалізаваную сучасную версію Гродна, якая, паходзіць, якая прынялася таксама ў рускай мове, а все это з польскай, бо Гродна это все-таки з польскай мовы прыйшло і ў рускую, і ў беларускую. І яно ўжо нармалізаванае ў суслоўніках і ўсюды зразумела. Бо там, дзе два гарадзенцы, там три меркавання горад правільна называць. Таму я бо это не лез. У нас такая хвароба вельмі хутка прайшла, она у нас пачалася ў 90-х годах, калі пачаліся такія версіі, што трэба называць не Магілёў, а Магілеў. Нават ёсць такі верш Магілёў, а быў жа Магілеў. Гэта першы радок верша, апублікаванага ў 97-м ці 96-м годзе пад аўтарствам Ігора Александровича Марзалюка. Так, ён пісаў вершы. Нечаканы госць у нашым падкасце. Ну, што? Вось, такім чынам, што маецца на увазе, што где-то у пачатку 90-х шла такая, мол, типа, насамрэч, мы там не Магілёў. Но это даволі хутка все закончилось, потому что подняли документы, поглядели, что адкуль могла бы узяцца такая форма Магілеў. Ці адпавядае на беларускай мове, як бы развели руками, да не, у нас, няма нічога, што пра гэта казала. І наогул гэтая форма нам, можа быць, дзесьці толькі сустракалася ў нейкіх польскамоўных там выданнях, у польскамоўных нейкіх крыніцах, і палічылі, што это такі нягеглы паланізм, который не прыжыўся краці. Добра. Так, што у нас яшчэ з тэмаў на сённяшнюю размову была? Я яшчэ не всю сталічнасць прадставіў Гродзенскую, далёка не всю, таму што была трэцяя сталіца Рэчы Паспалітай, другая сталіца БНР, і яшчэ у 2014 годзе нас абвясцілі культурнай сталіцай Беларусі. Але паколькі тытул перехадзящий, я так разумею, што Магілёў таксама абвяшчалі некалі. Ён быў нават культурнай сталіцай адначасова і Беларусі, і СНД. Ого. А это адчулася неяк? 15-й год, здаецца, гэта быў. А так адразу пасля нас. То мы передалі вам эстафетную палочку. Знаете, мы все-таки были повыше по статусе. А нешта ў горадзе вось сувязь з гэтым змянілася? Бо я памятаю, што ў Гродні налепілі вельмі шмат афіш. Была неверагодная змена, значит, усе мерапрыемствы, которые проходили ў горадзе, цяпер проходили ў сталіцы. Все. Вот эта змена была, у нас проходили все тыя ж конкурсы самадзейнасці, але это уже были конкурсы у межах сталіцы, у межах культурнай праграмы сталіца культурная і так далей. На усіх грамадскіх
ну, на ўсіх гэтых вось культурных установах, і ў тым ліку і на тых, у якіх я працаваў, абавязкова вісела, значыць, гэта вот расцяжка Магілёў культурная сталіца 2015. Абсолютно Беларусь і краіна ідэнтычная у нас свету. была сітуацыя. Таксама все, што і так было запланавана, все праводзілася, як кожны год, толькі пад новымі лозунгамі. Адзінае, што все-таки у нас гэты тэрмін, гэта вось тытул, яго так людзі ўспрынялі, ну, мне здаецца, вельмі пазітыўна, вельмі так інтэрналізавалі яго, у сябе впіталі як губка, таму што яшчэ пэўны час, уже как культурная сталіца пераехала ў Магілёў, усё роўна все казалі ў Гродні, там, мы культурная сталіца, і тады ВКонтакте быў папулярны, такая соцсетка, тады пастваралася куча групаў, которые называліся «Моладзь культурнай сталіцы», там кшталту «Движ культурнай сталіцы», і вось прям, ну, людзі вельмі гэта добра ўспрынялі, кшталту, а навошта потым яшчэ кудысьці эту сталіцу пераносіць, яна хай уже заўсёды будзе ў Гродні, ўсё роўна няма больш культурных гарадоў у Беларусі. Ну, это прям было вельмі пазітыўна ўспрынята гараджанамі, я это добра памятаю. Вось у меня яшчэ такое пытанне. Глядзім, у нас у Магілёве выбачаюся, сярод гісторыкаў падкрэсліваецца вольны статус Магілёва. Магілёў гэта быў у часы Вялікага княства Літоўскага на працягу там з 1577 года по 1840, ну вот можна падлічыць тоже, там больш за 230, где-то 250 гадоў. Цалкам вольны горад. Абсалютна сам па сабе. А ці быў такі вопыт вольнага горада ў Гародні? Але гэта маецца на ўвазе вольны горад, ну гэта звязаны з магдебургскім правам, ці пра што ты кажаш зараз? Так, это было... Так, бо вольны горад, ведаш, вольны горад Гданьск был, да, ў міжваенны час пад кантролем Лігі нацый. Тут пра тэрміналогію маецца на ўвазе самакіраванне, так? Самакіраванне, так, менавіта. Ёсць вось гэта тэма ў Гродні, яна, на мой погляд, я пра яе думаў, калі рыхтаваўся да падкасту, мне здаецца, яна ў нас па нейкай прычыне не звязана вот з гэтымі прэтэнзіямі на сталічнасць. Так, дакладна то, што горад Магдебургскі, гэта важна. Вось была эта кніга, якім-то на годзе 2012 выдадзена, уже не памятаю, Магдебургская гародня Юры Гардзеева, перапрацаваная адна з яго навуковых прац. І наогул вось гэты брэнд Магдебургская гародня, менавіта грамадства, яно старалася прасоўваць. Ну, акурат улады мясцовыя ніколі на это ўвагі не звярталі. Бо калі яны звярнулі ўвагі на ось, самакіраванне, то потым трэба было как неяк патлумачыць, а чаму раней выбіралі там раду, лаву, чаму там наогул умоўна быў там какой-нибудь войт падсправаздачны, как бы не прэзідэнту. Ну, а сёння у нас няма самакіравання ў Беларусі, таму рабіць акцэнт на то, што это вольны горад, гэта было бы трошкі нелагічна для гродзенскіх уладаў зараз, напэўна. І другое, то, што ратушы ж няма. І калі бы яны пачалі прасоўваць тэму Магдебургскай гародні, то тады трэба было б яе адбудоўваць хутчэй за ўсё. А гэта, ну, ніхто гэтым не цікаўлены зараз. Таму гэта тэма ёсць. Ратуша была? Так, ратуша была. Ад яе застаўся адзін элемент. Гэта ў фарным касцёле на вежы касцёла гадзіннік. Гэты гадзіннік старэйшы касцёл. Касцёл асвяцілі ў 1705 годзе ўрачыста, а гадзіннік, наколькі я памятаю, ацэньваецца на пачатак 16 стагоддзя. Вось, то есть ён на некалькі стагоддзяў старэйшы за вежу, таму што ён быў з той ратушы, самай першай гарадзенскай ратушы, якая ў 16 стагоддзі з'явілася, якую пазней у 17 час вайны з Масквой спалілі, але механізм удалося выратаваць. Таму вось вся тэма магдебургскасці, яна ёсць, яна проста ідзе паралельна, гэта іншая тэма, я бы яе ніяк не звязваў са сталічнасцю. Там і іншыя падыходы. Тады все-таки, калі вяртацца да сталічнасці, ну вось у Магілёве ад сталічнасці застаўся дом ураду. А яшчэ маршруткі. Маршруткі две сталіцы. Яшчэ у нас ёсць некалькі будынкаў, которые атачаюць дом ураду, якія таксама былі створаныя менавіта пад сталічны статус. У гэтых будынках павінны былі пражываць супрацоўнікі міністэрстваў і ведомстваў, якія павінны былі працаваць у гэтым доме ўраду. І таксама будынак, зараз ён называецца Беларуска-расійскі універсітэт, а раней гэта была там школа НКВД, школа, значит, потом машинабудаўнічы універсітэт. То бок такі архітэктурны ансамбль сталічны у нас застаўся. А якія артефакты, можа быць, якія-небудзь такія вот таксама кропкі памяці засталіся ў Гародні звязаны са сталічнасцю? Ну, напэўна, гэта калі мы вот бярэм эту сталіцу Рэчы Паспалітай, гэту сеймавую сталіцу, гэта замкі, два
каралеўскіх замкі, хіба это адзіны горад, дзе 2 каралеўскіх замкі і абодва звязаныя з сеймамі. Так ці інакш, фактычна ў старым замку там она падзелена зараз сцяной, але будуць рэканструяваць, напэўна, знясуць эту пазнейшую сцяну. Ёсць цэлая зала, дзе реально адбываліся паседжанні сейму. Ёсць новы замак, які таксама адбываліся паседжанні сейму, і ёсць будынак палацу сапегаў, які называюць Баторіўка. Это неправільна, гэта фейк гістарычны, это Баторію не звязана, і там таксама адбываліся пасяджэнні. Адзін час таксама пасяджэнні адбываліся у фарным касцёле, бо он просто вельмі вялікі. Это все ў той перыяд, калі яшчэ новы замак не паўстаў, яго толькі будавалі. То бок некалькі лакацый, дзе мы дакладна ведаем, здаў парламент нашай краіны на той час Рэчы Паспалітай. Ну, а калі пра другую сталіцу БДР, то ёсць мапка ў інтэрнэце, можна яе загугліць, знайсці. Ёсць проста пэўныя лакацыі, дзе так спыняліся тагачасныя міністры, і гэтыя будынкі дагэтуль некаторыя існуюць, не ўсе. А вот, напрыклад, ці ёсць у горадні вуліцы, названыя ў гонар каралёў Рэчы Паспалітай, якіх-небудзь дзяржаўных дзеячоў эпохі Рэчы Паспалітай? З гэтым складана вельмі. Ёсць вуліца Стэфана Баторыя. Яна вельмі кароткая. У нас Левасапегі, выбачаюся. Яна вельмі кароткая, гэта былая вуліца ці не Клары Цэткін, ну, я ўжо не памятаю, як это было ў савецкія часы, яна называлася. Сэнс у тым, што сама плошча рынкавая былая, сёння плошча савецкая, яна у міжваенны час называлася плошча Баторыя, і была ідэя, каб у 90-х ей вернуць назву плошча Баторыя. Але тады все ж такі яшчэ не ўсіх камуністаў пагналі, да, потым гэта вернулася старая новая ўлада, ну і ўдалося назваць такі вулачку невялікую побач з плошчай. Там літаральна 8 хіба дамоў стаіць, але гэта цэнтр горада. Больш пра той перыяд, ну, цяжкавата. Вітаўта калісьці хацелі назваць вуліцу сацыялістычнай. Было, наколькі я памятаю, рашэнне гарадскога савета ў 90-х, яно ніколі не было рэалізавана. І гэта правяралі, гэта факт. Калі выслаць на вуліцу Вітаўта ў Гродна ліст, ён прыйдзе на той самы адрас на вуліцу сацыялістычную. Таму што ў даведніках Белпошты дакладна у сацыялістычная ў скобках Вітаўта напісана, было так у 2000-2010-х, у сувязі з тым, што это было перайменаванне, которое не скончана. То есть оно нібыта здарылася, але яго не рэалізавалі, хаця рашэнне было. А так-то, канешне, на жаль, малавата. У тапаніміцы гарадской зараз гэтых тэмаў трохі там дадаюцца розныя паўстанцы часоў паўстання Каліноўскага, так, як Польша называецца, студзенскага паўстання. Ёсць героі ўжо беларускія 20-го стагоддзя, літаратары, культурныя дзеячы, менавіта гарадзенскія. Але каб вось той эпохі Рэчы Паспалітай у назвах вуліц ці плошчаў, здаецца, вобмаль. Я вось акрамя зараз канкрэтна так па-хуткаму, акрамя Баторія, нікога не могу згадаць. Магчыма, іх проста няма. Яшчэ трошачкі ў бок паспрабую цябе адвесці для того, каб па-рознаму паглядзець на тое, як грамадства засвойвае тэму гістарычнай памяці і эксплуатуе яе ў сваім практычным жыцці, у такіх звычайных жыццёвых рашэннях. Ці шмат у гародні Альгердаў, Вітаўтаў, Гецімінаў? Ну, ты сустракаў жа ж, напэўна, людзей, которых імёны такія ёсць. 2 Вітаўтаў сустракаў? Можа быць, можа 3? Альгердаў. Памятаю аднаго Альгерда ў Польшчы, а ў гародні? Магчыма, ёсць, можа, я проста не ведаю. Ну, мне адразу ўдалося 23 Вітаўты. І ўсё. Ну, вось, я, может быть, просто калі мяне ёсць сябрыкаў так завуць, я зараз забыў, і яны гэта слухаюць ці глядзяць, я вельмі прашу прабачэння, я ў вялікім стрэсе. Але сапраўды, мне здаецца, гэта нейкі такі, ну, як палякі кажуць, эвенемент, да, гэта вялікая рэдкасць. Ну, у нас таксама вялікая рэдкасць, хаця ёсць выпадкі, калі у нас імёны такія ўжываліся. Ну, я не буду зараз эксплуатаваць гэтых людзей, іх і так усе ведаюць. Апошняе, напэўна, на што я хацеў звярнуць увагу і на што ўжо, в прынцыпе, пра што ўжо сказаў, гэта то, што дакладна гарадзенцы сябе лічаць, ну, свой горад лічаць, тым упэўнены, турыстычнай сталіцай Беларусі. Прытым гэта я не ўпэўнены, ці можа зараз мае, можа не мае падставаў. Раней гэта было не так, насамрэч.
заўсёды раней у Брэсце было больш турыстаў, а гэта было просто звязана з тым, што ў Брэсце ёсць брэсцкая крэпасць, і туды увесь былы Савецкі Саюз. Это огромная колькасць рускамоўнага народу ездзіла кожнае лета, і канешне, это старая траса алімпійка, хуткая з Мінску на Брэст, просто камунікацыя чыгуначная, любая камунікацыя з Мінску значна лепшая на Брэст, чым на Гродна. Таму фактычна Брэст быў па лічбах, па статыстыцы заўсёды наперадзе. Гэта вот пачало хіба мяняцца, можа, часткова, калі з'явіўся безвіз у 2016 годзе, калі ён потым пашырыўся, і тады Гродна пачало прям прыцягваць масава турыстаў з Літвы і Польшы, ну цяпер яны памяняліся на рускіх турыстаў. Дарэчы, трэба было падняць нейкія статыстыкі, паглядзець, хто зараз турыстычная сталіца Беларусі. Я все ж таки думаю, што хоць і гродзенцы лічаць, што это Гродна, я думаю, што ніфіга падобнага, і напэўна, ну так, таму што проста ён вялікі. Яшчэ Віцебск. Ну это толькі колькі 2 тыдні ў годзе, колькі там доўжыцца базар. Не хапае. Я ведаю, што ў Віцебску людзі з'язджаюць з горада, вешаюцца і просто не жывуць у гэтыя 2 тыдні, потому што там жыць немагчыма. А Магілёў прэтэндаваў хаця б на турыстычную сталіцу? Ну, это так, як бы такія... Это так низко? Можно, так нам это дасть. У нас, конечно, калі параўноўваць з гародняй, то, ну, можа быць, не такі, як бы, гістарычны цэнтр захаваны, але ёсць усё ж такі свая вот эта вішанка, ёсць пешаходная вуліца, цалкам практычна такая вся у гістарычных будынках, ну іх там большасць прынамсі в гэтых гістарычных будынках, ну няхай гэта і канец 19 стагоддзя, не вельмі старыя, але даволі сімпатычная вуліца, але вось як бы такі дух нейкага такого сапраўднага старажытнага горада, дзе ты не будзеш сустракацца з ніякай такой шэрай саветчынай, ну напэўна нідзе не знойдзеш ужо. Улады ў нас пастараліся жорстка, яны увесь гістарычны дух вытрахіваюць з горада просто вот метлой кожны год. Гэта тэма для асобнага падкаста, бо акурат на гэтым тыдні ў Гродні 2 камяніцы развалілі старыя. Я думаю, што гэта тэма прям таксама аб'ядноўвае у болю Магілёў і Гродна. І наогул, думаю, такіх тэмаў, якія аб'ядноўваюць 2 абсолютна розныя гарады, а можа і не такія розныя, як мы даведаліся сёння, яшчэ многа. І гэтыя тэмы, напэўна, мы абмяркуем у наступных выпусках падкаста. А сёння мы ўжо дастаткова намучылі слухачоў і гледачоў. Задавайце нам вашы пытанні ў коментах, мы пастараемся на іх адказаць. І прапануйце тэмы, пра што яшчэ можна пагаварыць у кантэксце усход-захад, Магілёў-Гродна. Дарэчы, цікава атрымалася, што фактычна зараз я на ўсходзе, а Лёша на захадзе. Мы памяняліся месцамі. Ну да, дзякуй. Прычым ты знаходзішся ў горадзе, который, можа быць, таксама мае сталічны статус, да? Все-таки там была резідэнцыя імператора Расійскай імперіі. Ну, але калі мы пачнем яшчэ гэта капаць, то ніколі не скончым. Таму дзякуй, што слухалі нас. Дзякуй таксама. Дзякуй вялікі. Пачуемся ў наступных выпусках. До сустрэчы.